Лукашенко захваляваўся наконт коррупции. Коррупция, взятки на всех уровнях, дележка собственности, все порезали, раздали. Нет страны. Нішто так не павышае самаацэнку, як агучванне праблемаў іншых, бо тут Лукашенко клапоціцца не пра Беларусь. Ён тут перажывае за карупцыю ва ўкраіне. Хаця думаць трэба пра сябе. За апошнія гады ў Беларусі вырасла карупцыя. У 21 годзе краіна знаходзілася на 82-м месцы, праз год на 91-м са 180, а летась апусцілася на 98-е. Але ўладам і яе прапагандзе на гэта напляваць. Яны традыцыйна зациклились на Украине. Если бы в мире проходил чемпионат по коррупции, вне всяких сомнений в нем победили бы украинские чиновники. Гэта фейк. Украина заняла 104-е месца, а гэта ўсяго 6 месцаў за Беларусю. А ўвогуле сярод суседак Беларусі найгоршая пазіцыя ў саюзніка рэжыму Лукашэнкі. Расія на 141 месцы, а апошняе месца ў рэйтынгу занялі братскія Сырыя, Венесуэла, Сомалі. Гэтыя краіны так званай далёкай дугі, на якія збіраецца абапірацца Лукашенко замест захаду. Я думаю, что очень правильно, что мы в какой-то степени туда пришли. Супрацоўнік Акадэміі навук не сказаў, а мы скажам. Менавіта ў гэтых краінах сітуацыя з карупцыяй найгоршая ў свеце. А ў Беларусі, дарэчы, найменшы паказнік успрыняцця карупцыі быў тады, калі паляпшаліся адносіны з захадам. Але пасля ўсё змянілася. Наступает железная диктатура. Як тлумачыць арганізацыя Transparency International, жорсткія рэпрэсіі ўлады ў 20-м годзе прывялі да задушэння свабоды слова і мірных сходаў і адкрылі шлях да вялікай карупцыі, звязанай з вышэйшымі палітычнымі элітамі. Нехта скажа: «Не веру англасаксам, калектыўнаму захаду і іх хлуслівым рэйтынгам». Эти люди лгуны, у них нет совести, они давно уже не думают о правде. Окей, тады давайте паслухаем іншых. У 21 годзе карупцыйныя злачынства ў Беларусі выявілі на траціну больш, чым у 20-м. Отмечается увеличение выявленных фактов взяточничества, злоупотребления, превышения власти или служебных полномочий, должностных хищений. Гэта не прадстаўнік арганізацыі з ангельскай назвай, а начальнік управлення барацьбы з карупцыяй і арганізаванай злачыннасцю Генеральнай прокуратуры Беларусі Ігор Грыба. І, дарэчы, ён падчас гэтага выступу спасылаўся на дадзенай арганізацыі з ангельскай назвай. Паводле Грэйбы, штогод у Беларусь учыняецца да 2000 карупцыйных злачынстваў, а ў 23-м годзе іх колькасць у краіне павялічылася на 16% у параўнанні з папярэднім годам. Таму дадзеныя англасаксаў не хлусяць. Значна пачасціліся выпадкі хабарніцтва ў Беларусі. Больш за ўсё карупцыйных злачынстваў учынена ў сферы сельскай гаспадаркі, прамысловасці, транспарту, медыцыны, адукацыі. А колькі яшчэ не ўлічваецца ў статыстыцы. Когда вы считаете, что вот здесь было вымогательство взятки? Если говорить простым языком, человеку говорят: если ты не заплатишь, то для тебя это чревато определенными последствиями. Пасля пратэстаў 20-го года тысячы беларусаў, якія ахвяравалі грошы палітвязням ці недзяржаўным арганізацыям, пачалі выклікаць да сілавікоў. Прычына нібыта ў тым, што яны данацілі экстрэмістам. Але на момант пераводу грошай гэта былі легальныя арганізацыі, і пераводы былі цалкам законнымі. Зрэшты, вельмі часта КДБ ці іншыя сілавікі нават не мелі доказаў, што грошы ішлі на фонд салідарнасці, проста была нейкая аплата праз Фейсбук. Сілавікі ж прапаноўвалі адкупіцца, заплаціўшы ў 10 разоў больш на дабрачынныя мэты пад патронажам дзяржавы. Только в этом случае за разовую финансовую поддержку экстремистской деятельности образуется менее тяжкий состав преступления, по которому возможно освобождение от уголовной ответственности. Нюанс у тым, што гэтыя дамоўленасці не фіксуюцца афіцыйна. Іх добраахвотнасць пад вялікім пытаннем. Вядомыя выпадкі, калі такое добраахвотнае ахвяраванне не вызваляла грамадзян ад крымінальнай адказнасці, а кампенсацыі дасягалі нават $60 000. Паводле дадзеных следчага камітэту ў 23-м годзе беларусы зрабілі добраахвотныя ахвяраванні за пералічэнне фонду салідарнасці на 37 мільёнаў рублёў. Па падобнай схеме Беларусі ўжо шмат гадоў адбываюцца і іншыя выпадкі легалізаванай карупцыі. Напрыклад, зборы грошай у школах, калі ад бацькоў патрабуюць скінуцца на рамонт, тэхніку ці нешта яшчэ. Гэта тая самая песня. Что касается школы, вы там копейки собираете, то сделать это и прочее. Ничего страшного, у нас бесплатное образование. Не, за яе бацькі плацяць сваімі падаткамі. А пасля яшчэ на рамонты. Такія ж зборы арганізуюць
Для прадпрымальнікаў, якім прапануюць прывесці ў парадак нейкую пляцоўку, парк ці кавалак дарогі ў месцы, дзе яны жывуць ці працуюць. Усё добраахвотна, ніхто нікога не прымушае. Ага, паспрабуй адмовіцца. Высокая карупцыя канцэнтруецца ў Беларусі на найвышэйшым узроўні дзяржаўнага кіравання, сцвярджае Transparency International. Прэзідэнцкая ўлада ў краіне ажыццяўляецца практычна без кантролю з боку заканадаўчай, судовай уладаў. Эканоміка ў асноўным кантралюецца дзяржавай. Беларусь не правяла пераважную большасць неабходных антыкарупцыйных рэформаў. І потым вынік. 38, 39, 40. 4 тысячи. Откуда эти деньги? Не знаю. Крымінальны кодекс Беларусі прадугледжвае розныя санкцыі за карупцыю, нават 15 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці і з пазбаўленнем права займаць пэўныя пасады або весці канкрэтную дзейнасць. Але ўсе ведаюць, што ў Беларусі цяпер інагда не да законаў. Таму лёс карупцыянераў вырашае аўтар гэтага крылатага ўжо выразу. За ошибку никто никого не накажет. Вы всегда можете достучаться вплоть до президента и объяснить свою ошибку. Но если вы воруете беззастенчиво, опуская трудовые коллективы тысячные и флагманы нашей промышленности, прощения тут быть не может. Можа. У Беларусі неаднаразова выпускалі з турмаў асуджаных за карупцыю, давалі ім новую працу на кіроўных пасадах. Першым такім прыкладам была гісторыя старшыні канцэрна «Белнафтахім» Александра Бароўскага. У 2008 годзе яму прысудзілі 5 гадоў пазбаўлення волі за крадзеж і злоўжыванне службовым становішчам. Тады яму на 3 гады забаранілі займаць кіроўныя пасады. Але яшчэ ў тым жа годзе яго вызвалілі і прызначылі генеральным дырэктарам Менскага аўтамабільнага завода. У 2014 годзе былога дырэктара «Магілёў дрэў» Андрэя Усова прысудзілі да 8 гадоў. С лишением права занимать должности, связанные с выполнением организационно-распорядительных, административно-хозяйственных обязанностей сроком на 5 лет. А праз 1,5 года вызвалілі датэрмінова і прызначылі выканаўчым дырэктарам па вытворчасці завода «Строммашына». Падобная гісторыя здарылася з былым намеснікам генпракурора Александром Архіпавым. Яго судзілі за злоўжыванне службовым становішчам і хабар. Далі 6 год. Але пасля Лукашенко яго памілаваў і адразу ж прызначыў дырэктарам сельгаспрадпрыемства Пятровічы у Смалявіцкім раёне. Законы, да, все хорошо, в законах не пропишешь. Справедливость. Это главное. Лукашенко некалі прыйшоў да ўлады менавіта дзякуючы рыторыцы барацьбы з карупцыяй. Але тады быў 94 год. Развал і разруха, як ён кажа. Мінула 30 год, а ён усё яшчэ змагаецца з карупцыяй. Всего у нас не хватает дисциплины. Закручивай. Але хто, як не ён, гэтую траціну стагоддзя мае паўнату ўлады ў краіне? Ніхто яму не замінае, бо і парламент, і суды, і сілавікі усе яму адданыя і лаяльныя. Ён саджае людзей, у тым ліку і сваіх блізкіх паплечнікаў, пачкамі, а карупцыя ўсё не знікае. Дастаткова паглядзець на згаданы на пачатку рэйтынг лідарства, у ім традыцыйна мае Данія. Адно з самых распаўсюджаных тлумачэнняў дацкага феномену высокі ўзровень даверу, на якім пабудавана тамтэйшае грамадства. А за што найчасцей даюць або бяруць хабар? За спрашчэнне працэдуры. У Беларусі ж лечаць наступствы. Уголовное дело возбуждается и мне докладывается. Данія пайшла іншым шляхам. Яна сама максімальна спрасціла большасць працэдураў, каб не даць карумпаваным чыноўнікам зарабіць. Доступ да дзяржаўных выдаткаў і аперацыі адкрыты, а СМІ ніхто не пераследуе. Больш за тое, урад супрацоўнічае з грамадскімі арганізацыямі, якія змагаюцца з карупцыяй. У Беларусі за пару год ліквідавалі сотні арганізацый. І пры ўсім гэтым у Даніі няма нават некага адзінага органа, які займаецца справамі аб хабары. У посткамуністычных краінах распаўсюджанае меркаванне, што дэмакратыя – гэта сістэма, якая ўсё дазваляе. Але насамрэч, у старых дэмакратыях механізмы кантролю, паслухмянасці, лаяльнасці, абмежаванняў вельмі моцныя, вострыя і эфектыўныя. Праўда, вельмі часта яны амаль незаўважныя, бо шчыльна ўплеценыя ў сістэму грамадскага жыцця, а не робяцца для паказухі.